Толькі вясной прыходзяць такія святочныя дзянькі, калі адначасова і сонейка, і дожджык мілуюць Божы свет. Сонейка асвятляе і сагравае, а дожджык ажыўляе і аднаўляе. Адзіным сэрцам твораць сапраўдны цуд нябесныя любыя дзеці. А дзеткі любыя зямныя у такія дзянькі не хаваюцца пад парасонікамі, наадварот, раскрываюцца галоўкі пад жываноснымі кропелькамі і асвятляюцца на свежых тварыках усмешкі, і асвячаюцца ў ясных галоўках думкі, а сэрцыкі заліваюцца вясёлым звонам. Радуюцца сонечнаму дожджыку ў садзе кветачкі, вялікія і маленькія, высокія велічныя і нізенькія кволенькія, усе аднолькава падстаўляюць свае далонькі пялёстачкі, каб пакрапіў дожджык святочны, каб пасля памазала сонейка цёплым масліцам і ацаліла ад усіх бачных і нябачных ранак. Вось пушыстая галоўка дзьмухаўца задаволена зяе пад патокам струменьчыкаў і чакае, калі цёплы цырульнік ветрык высушыць залацінкі валаскі і лоўка па-майстэрску заўе ў забаўныя кучаравінкі. Пашчыруюць сонейка з дожджыкам даволі ўсюды паспеюць, і ў яркім садзіку, і ў сціплым ляску навядуць сапраўдную прыгажосць. Паглядзі на нізенькага ляснога сябра, смаржок, пазнаеш, першы весні грыбочак, і ён усёй кароценькай ножкай цягнецца ўверх, каб атрымаць хоць кропельку, хоць іскрыначку нябеснай міласці. І дожджык адным дотыкам асвяжыць карычневы капялюшык, звонка і лёгка ударыць па ім буйной кропелькай і прыгажэй скіруе капялюшык на бачок, а сонейка не пашкадуе масліца, каб разгладзіліся усе маршчынкі на звілістых складачках. Адчуўшы ў паветры нешта цёплае, весняе, чароўнае, не захоча быць калючымі вожык, раскрыецца жывы клубочак, ляжа жывоцікам дагары, да неба і палюбіць ззянне сонейка, і засмяецца, зафыркае звонка разам з дожджыкам. Пакуль кропелькі нябесныя будуць казытаць, лашчыць ужо зусім не калючае цельца. Усміхнуцца ва ўсе свае вусікі будучыя ягадкі, клубніцы, калі сонейка з дожджыкам завітаюць да іх праз шчылінку агароджы. І пра вас, умелыя ручкі, за тое, што вы ў любы час не пакідаеце працу, не забудуцца сонейка з дожджыкам. Вы самі не заўважыце, як станеце залатымі. І такі цуд можа здарыцца толькі вясной. Сонца і дожджык у згодзе, радасць агульная вялікая злучае неба з зямлёй, і растуць краскі, ягадкі, грыбкі, вожыкі, і людзі растуць пад праліўным сонечным дожджыкам, і бліжэй здаецца блакітнае неба, і сам творца неба і зямлі бліжэй, адзіны, родны, міласэрны, які любіць усіх і кожнага, хто народжаны, каб праліцца сонечнай кропелькай на белы свет.